Сёння ўпершыню мы паставілі ў шафу электрычную вось такое сумеречнае рэле. Вось яго інструкцыя на расейскай мове. Гэта 171. Звычайна мы выкарыстоўвались вот таким старога ўзору 110 рэле хагераўскае, яно аналага, а гэта лічбавае. Тут у нас все, дарэчы, все зразумела, все просто. Таймер, гадзіннічак такі, то есть такія флажкі, якія трэба адціскаць, націскаць, каб включалася, выключалася, і тут все наглядна, все бачна. Ну і тут такія выключальнікі, переключальнікі для розных типаў асвятлённасці і розныя рэжымы працы. Ручны, уключыць, тэст і сам індыкацыя контакта і рэгуліроўка асвятленнасці. Тут усё тое самае. Акрамя таго, што тут можна рабіць на тыдзень. Гэта нядзельнае такое рэле, тыднёвае. І таксама вельмі зручна. Ну і, дарэчы, яго выстаўляць таксама дастаткова добра, таму што тут ёсць такое інфарматыўнае табло і цудоўныя кнопачкі. Зараз паспрабуем, я пакажу. Калі толькі вы усталявалі рэле ў шафу, перш-наперш трэба выставіць гадзіннік. Гадзіннік адно і выставіць, які дзень тыдня. Для гэтага мы выкарыстоўваем вось гэту кнопачку плюс альбо мінус. Вось яна прыгожая. Што вам бліжэй да якога дня? Мы націскаем на кнопку, напрыклад, плюс, і тады гадзіннік хутка-хутка бяжыць наперад. І калі гэта был, напрыклад, панядзелак, то вам трэба пралістаць панядзелак, аўторак, сераду і сёння, напрыклад, чацверг, і спыніцца на чацвярге. Вось так. То есть мы трымаем плюс альбо мінус, і оно лістае нам гадзіны і паступова дні. Ну, альбо, напрыклад, калі вы у суботу гэта робіце, а у вас стаіць нядзеля, то можна націснуць мінус. Тады будзе у іншы бок хутчэй. Пачынаем непасрэдна праграмаваць. Заходзім праз кнопачку «Праграма» у меню і выбіраем рэжым альбо on, альбо off. Нам трэба рэжым on, уключэнне. І вось выставляем на 17:30. У 17:30 у нас павінна будзе уключыцца, калі цёмна, а калі светла, ён не ўключыцца. Отключается у нас у 22:30. Выставили час, и зараз кнопкой прох ізноў пацвярдждаем. І потом яшчэ наступны у нас будзе тэрмін. Вось так і праграмуем. Адзінае, што нам трэба яшчэ будзе выбраць дні. Наступны тэрмін мы запраграміравалі на 6:00 уключэнне раніцы. І зараз трэба выбраць дні тыдня. Гэта дазваляе нам. У нас вось моргае лічбачка 1. Гэта панядзелак, напрыклад. Мы можам выбраць лічбачку у сераду. Давай у сераду, гэта 3. Вось выбіраем 3 і нажимаем on. І у нас знікла на табло лічба 3. То есть у сераду у 6:00 гэта праграма працаваць не будзе. І так можна ўсе астатнія праграмы перабіраць. Націскаем плюсик і потом сделаем пацвярджэнне. Ну, on-off гэтай кнопачкай. Калі мы скончылі праграмаванне, нам трэба выйсці ў галоўнае меню. Таму трэба націснуць кнопачку прог і патрымаць яе даўжэй, зазвычайна. Все. Вось. Зараз у нас 19:00, і у нас хоча рэле ўключыцца, але на вуліцы светла, таму яно не ўключаецца. Таксама можна пралістаць тут, паглядзець, якія тут праграмы стаяць, які час. Вось націскаем паціху кнопачку, і яна вось лістаецца. 6:00, 8:30, 17:30 і 22:30. Вось наши дзве праграмы. Ну, лёгка праграмуецца, трэба паспрабаваць, і ўсё атрымаецца. У нас з Алесем гэта атрымалася хутка.